великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворучайся, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. У всемогутный Боже, мы прославляем Твою мощь святым Юрий, який своим терпением стал подобным до нашего Збавца. Про заступница святого мученика покорно Тебе просим. Приди нам на допомогу и узмацнюй нас у наших слабостях. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованный. Сказав той, хто сидів на троні: «Вось читаю усё новое», и каже: «Напиши, что словы гэтыя верные и правдивые». И сказал мне: «Сталося. Я Альфа и Омега, початок и конец. Тому, кто прагне, я дам здарма пить з криницы живой воды. Пераможца атрымае ў спадчыну усё, і я буду для яго Богам, а ён будзе для мяне сынам». Гэта Слово Божие. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе ў радасці. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе ў радасці. Калі Пан перамяніў лёс Сыёну, мы былі быццам у сне. Вусны нашы тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе ў радасці. Тады гаварылі між народамі: вялікія рэчы ўчыніў Пан для іх, вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас, і мы узрадаваліся. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Змяні наш лёс, о Па, ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасцю, нясучы снапы свае. Хто ў слязах сеяў, жаць
жать будзе з радасцю. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Тебе, Боже, прославляем, Тебе, Боже, вызнаем, Тебе, Пане, славить войско мучеников, опранутая в белые шаты. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав усім: «Коли хто хоче йти за мною, нехай одречеться самого себе. Щодня бере криж свій і іде за мною. Бо хто хоче урятувати життя своє, загубить його. А хто загубить життя своє для мене, той уратує його. Бо яка користь чоловіку, коли он здобуде увесь світ, а себе самого загубить, ці пошкодить собі. Хто ж буде соромиться моїх слов, того і Син Чоловічий буде соромиться, коли прийде у славі Своєї, Отця і святих ангелів». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Помиловану Христе Пану, брати і сестри, сьогодні Костел Маті успоминає незвичайного святого Юрія, ким він був і що він значив для святого Костела. Святий Юрій з'являється опікуном рицарів, з'являється особою, яку католицький костел особливо шанує. Сьогодні ми переживаємо його свято, але не тільки ми шануємо, але і уся Європа. Святий Юрій був справжнім героєм віри і так само вельми значно відіграв роль для усього католицького костела. Його життя почалося у 3 столітті, у часи, коли були гоніння на християнів. Не глядячи на це, Юрій, він завсюди залишався вірним своєї віри і мужно свідчив об Христі у Воскреслим, що привело його до мученицької смерті. Юрій відомий перед усім легендою про перемогу над цмоком, яка символізує його характер, який змагається з силами зла. Його мужність і відвага зробила його узором для усіх тих, хто змагається з моцею дьявола у християнському духу. У знак признання його мужності і віри, святий Юрій, він залишився обраним заступником многих країн, городів, а так само і різних держав. Його образ часто малюють у вигляді рицаря, який змагається з почварою, що з'являється символом такої боротьби добра поміж злом. Так само у наш час варто звернути увагу на вчення святого Юрія, у яким говориться
пра яго мужнасць, ахвярнасць і любоў перад усім сваім перакананням, як гэта рабіў наш сённяшні незвычайны святы. Святы Юрый заставіў для нас духоўнае натхненне для нас, сучасных людзей. Легендарны рыцар, а таксама і пакутнік, які з'яўляецца сімвалам мужнасці, адвагі і веры. Яго гісторыя павінна натхняць нас, каб абараняць перад усім нашыя перакананні, а таксама і нашу духоўную каштоўнасць, веру перад цяжкасцямі і рознымі нягодамі. Сёння ў сучасным свеце, калі мы жывем, і калі вера часта падвяргаецца нападам, а таксама і вера стаецца такім пунктам насмешак, высмейвання, кожны з нас павінен браць са святога Юрыя прыклад і быць гатовым, каб адстойваць і бараніць правату сваёй веры. Сённяшні святы паказаў, што сапраўдная сіла ва ўнутранай рашучасці і непахіснасці веры. Яго барацьба з цмокам сімвалізуе нашу штодзённую барацьбу з нашымі ўласнымі слабасцямі, спакусамі, з цяжкасцямі і грахамі. Незалежна ад таго, якія перашкоды стаяць ці могуць быць на нашым жыццёвым шляху, мы павінны змагацца з адвагай і рашучасцю, заўсёды памятаючы пра нашы духоўныя каштоўнасці і таксама пра перакананні. Вера святога Юрыя была непахісная і засталася непахіснай аж да апошняга яго ўздыху лёгкіх і сэрцабіцця. Яго адданасць Богу, а таксама і яго адданасць веры застаецца узорам для кожнага з нас, а таксама павінна быць узорам для тых, хто шукае збаўлення сваёй душы і свайго цела. Таксама, мае дарагія браты і сёстры, ва сённяшнюю урачыстасць, напэўна, варта задумацца над уласным духоўным жыццём і таксама і паразважаць, ці я гатовы ісці так па-сапраўднаму шляхам веры і таксама шляхам ахвярнасці ў маім жыцці. У сучасным свеце, на жаль, хрысціянскія каштоўнасці ўсё часцей адкідаюцца і таксама зноў жа высмейваюцца, то таксама для нас будзе прыкладам сённяшні святы, як узор мужнасці і стойкасці. Таксама яго легенда пра тое, як ён ваяваў з пачварай, таксама трэба нам прыпомніць сабе часам, як мы павінны адстойваць нашую веру. Бо святы Юрый адстаяў правату сваёй веры цаною уласнага жыцця. І гэта выклік для кожнага з нас, каб мы не паддаваліся страху і таксама сацыяльнаму ціску, але цвёрда стаялі ў сваёй веры, як рыцары, рыцары веры, рыцары
Сёння святий Юрій хоче, каб кожен з нас задумався над нашими пріоритетами, каштоўнасцямі і станаўленнем адносна веры. Ці я сёння магу быць гэтым легендарным рыцарам, абаронцай веры для Хрыста? Ці увогуле я гатовы змагацца са злом і абараняць свае перакананні, а таксама бараніць сваю веру? Ці здольна я мужна супрацьстаяць цяжкасцям і спакусам злога духа дзеля для добра маёй душы і таксама збаўлення? Таксама, мае дарагія браты і сёстры, варта таксама зірнуць на жыццё і мучаніцкую смерць святога Юрія. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, з якімі ён сутыкнуўся перад абліччам смерці, ён застаўся непахісным. Ён, як і быў раней паслухмяны Богу, так і застаўся паслухмяным Богу аж да сваёй смерці. Дзякуючы такому станаўленню ягонаму удалося перамагчы цмока і стаць сімвалам перамогі дабра над зла. У сучасны час, калі вера, асабліва вера кожнага з нас, штодня, штохвіліны, а часам і штосекунды падвяргаецца выпрабаванню, а таксама і нападку не толькі унешняму, але і таксама праз нападак злога духа, варта узірнуцца і паглядзець на прыклад святога Юрыя і чэрпаць з яго сілы і таксама сілы, каб мы былі рашучымі і смелымі. Яго жыццё вучыць нас, што нават у самыя цяжкія моманты мы можам заставацца вернымі нашым каштоўнасцям, а таксама нашым перакананням. Няхай святы Юрый будзе для нас не толькі ўзорам для пераймання, але і таксама і апекуном, які падтрымлівае нас у асабістых змаганнях і нашых цяжкасцях. Паўстанем і вызнаем нашую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост
для odpuszczenia grzechów i czekają u wskrzeszenia pomierłych i życia wiecznego u budущем świecie. Amen. Умацаваныя заступніцтвам святого Юрия Мученика, доверим Пану Богу праз Иисуса Христа наши молитвы. Молимся за усіх християнов, каб яны умели годно супрацоўнічаць дзеля умацавання миру на усім свете. Тебе просим. Помолимся за усе народы свету, каб пазбягалі войнаў, якія нясуць смерць і знішчэнне. Тебе просим. Молимся у інтэнсіі гэтай святой імшы за памерлых, за святой памяці Галены Місюкевіч у 8-ю гадавіну пасля смерці, за Станіслава і за Крыстыну Чаплінскую, а таксама усіх памерлых, хто адышоў з нашых сем'яў і ўсіх тых, хто блізкі нашаму сэрцу, каб маглі вечна праслаўляць Бога у нябеснай айчыне. Тебе просим. Помолимся за нас тут присутных, каб супольны удзел у Еўхарыстыі захвоціў нас да будавання супакою у нашым асяроддзі. Тебе просим. Божа, выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди радовались спокоем, а Твой костел распаўсюджваўся по ўсёй землі праз Христа Пана нашага. З мертвых паўстаў сёння жыве, бляскам яснее ноч. Я не помру, буду я жить, Бог наказаў свою моц. Крыжа доброму Пана, можам войсці праз яе. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление хвалу імя Своего, а так само на користь нам и усяму Костелу Святому. Спрадвечный Боже, прийми ахвяру примирения и хвалу, якую мы складаем Твою величи, на успомин святого мученика Юрия. Нехай яна прынясе нам прабачэнне грахоў і навучыць нас заўсёды складаць Табе шчырую падзяку праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами И с Духом Твоим. Угору сердце Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Всемагутны, вечны Божа,
Ty prаз mучеnictwie świętego Jurija pokazał cudy swojej łaski, bo on, naśladujący Chrysta, usławił Twoje imię, proliwszy krew za wierу. По Твоей воле моc выявляется у слабости. Ты умацовываешь слабых людей, как яны свідчили об вере праз Христа, Пана нашего. Тому с анёлами у небе мы прославляем Тебе на земле разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дыры расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удоскональ его у любови, разом с нашим біскупом Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули у надзею на воскрешение, и про усіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные.
Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольны от греху и захованные от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заусёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленный, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кровь Христова напои мяне, о, вода с боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь да Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. На веки
Помолимся. Всемогутный Боже, мы с радостью приняли Твои небесные дары, даючи пошану святому мученику Юрию, який пролил кровь за веру. Ученик, або святую Харист, обвящаючи смерть Твоего Сына. Мы разом со святыми мучениками стали удельником Его з мертвых повстання, які живі владарец на веки вечные. Amen. Дякуємо всім за супольну молитву. Так само сьогодні переживаємо успомін мученика Войтіха. Маємо у нашому костелі реліквії, тому після благословенства можемо ушанувати їх. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в покое Христа. Дякуем Пану Богу. Weselь się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się, nie wesel się w niebie. Proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom